Хваляй накрыла. Нябёсы, падаруйце мне свае крылы. Адчуванне рэальнасці трэснула нібы па швах. Слёзы міжволі стаяць у вачах, апаноўвае без важкасці страх. Стрэлы балючых фраз ляцяць невядома адкуль, праносяцца ад сцяны да сцяны рыкашэтамі куль. Усё, што грэла душу, множаць на нуль. Павуціна на цяму, дрот калючы на волю, цёмныя сілы прыйшлі вяршыць маю долю? Сцягнулі ўсё гэта з якіх, падкажыце, аколіц? Не паддалася і стала нон-грата персонай? А хто гэта там пад лаўкай скуголіць? Аглядацца не буду, трэба ўперад ісці па пераораным полі. На адкрытыя раны не шкадуюць ні перцу, ні солі, пёкам пячэ цела рэзкі пранізвае боль, але варожы як прыйшоў, так і рассеяўся рой. Што зрабіць можа гнус, калі сіла веры з табой? А куды падзеўся канвой? Няроўны, бессэнсоўны, здолею бой, нават калі паўстане весь свет, тваё застанецца з табой. У школе няма такіх асноў, рэальнасць сноў. Таму без папярэдняга знаёмства з такімі азамі на разбітае шкло босымі ступаю нагамі. Начамі, калі не бачыць, не чуе ніхто, дастаю тое, што ў скуру дротам калючым ўрасло. Дзе пінцэтам, дзе абцугамі. Вольную птушку не ўтрымаць ланцугамі.